У студыі спадарства з'явіўся вядомы палітолог Павел Усаў. Добрый вечар. Добрый. Спадар Павел, пра што спявае Сергей Алейнік? Гэта разлічана на рынок расейскі, гэта разлічана на тое, каб мы паабмяркоўвалі, ці гэта нейкі загад з Крамля проста? Гэта традыцыйная рыторыка, традыцыйная палітыка лукашэнкаўскага рэжыму, да і пуцінаўскага рэжыму, які ўвесь час талдычыць пра мір і дэмакратыю. Зрэшты, вось вы тут узгадвалі ягоныя выказванні адносна таго, што Беларусь мірная краіна і ніколі не супраць нікога не збіраецца ваяваць, чаго вартыя словы такіх міністраў. Добра паказвае прыклад памёрлага Макея, які напярэдадні агрэсіі супраць Украіны, калі нібы скончыліся вучэнні ў Беларусі расійскіх войскаў у лютым, ён запэўніваў захад і грамадскасць, што расійскія войскі будуць выведзеныя. Сам Лукашенко Зеленскага запэўніваў. Ну, а тут Макей таксама, што будуць выведзеныя, што ніводнага вайскоўца не застанецца. А потым выйшаў міністр Хрэнін і сказаў, што нам трэба забяспечыць бяспеку краіны, расійскія войскі застануцца на пэўны неакрэслены час, хаця ні на кого збірацца не нападаюць. Такая сітуацыя, калі яны кажуць адно, а потым робяць іншае, ці гэта азначае, што Лукашенко і ягонае атачэнне да чагосьці рыхтуецца дрэнна? Па-першае, трэба разумець, што атачэнне Лукашенка, да і сам Лукашенко нічога зрабіць ужо не могуць. Тыя ключовыя рашэнні, якія будуць датычыць вайны ва ўкраіне, новага ўварвання ў краіну, новай аперацыі, контраперацыі, пытанні ўдзелу, неўдзелу беларускіх вайскоўцаў, усё гэта будзе рашацца ў Крамлі. І на сённяшні момант гэтыя чыноўнікі, выключна гаварачыя головы, якія не ў стане не ўплываць ні на што, нават па аспектах, звязаных з сітуацыяй ці размяшчэннем расійскіх войскаў у Беларусі, як гэта было у лютым 22-го году, як гэта было пасля лютага 22-го году, як гэта было з вывадам ці з выкарыстаннем беларускіх складоў з узбраеннямі, вывозілі эшелонамі, потым вывозілі вагнераўцаў. То бок тут, па сутнасці, Расія робіць з Беларусі зрабіла прахадны двор. Як у кантэксце стратэгічным, так і ў кантэксце геапалітычным. Таму вось гэтыя заявы, гэта, магчыма, спроба паказаць, што гэтыя палітыкі, нешта яшчэ квазіпалітыкі, бо палітыкамі іх нават нельга назваць, што яны нешта значаць, што яны нешта вырашаюць, стварыць нейкую такую добрую міну пры абсалютна чужой гульні. Вось на што яны на сённяшні дзень здольны. Яшчэ адно меркаванне ў гэтым кантэксце. Лукашэнкаўскі міністр імкнецца зрабіць выгляд міратворцы, нібыта амбасадара добрасуседскай дыпламатыі. Сапраўдную мэту ягоных прапановаў патлумачыў Белсату таксама былы дыпламат, цяпер намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету і кіраўнік народнага антыкрызіснага ўправлення. Павел Латушка, давайте послухаем. Алейник говорит об этом, потому что он боится ответственности. Потому что, кстати, буквально недавно Совет министров иностранных дел Совета Европы дал поручение генеральному секретарю данной организации приступить к переговорам с Совет Европы Украина по вопросу заключения соглашения о создании трибунала ответственности за агрессию против Украины. А соответствующий трибунал будет касаться и Лукашенко. Об этом говорится в предыдущей резолюции Парламентской ассамблеи Совета Европы. Пры гэтым таксама Алейнік гаворыць пра тое, што павінныя адбыцца перамовы абавязкова на беларускай пляцоўцы, як гэта было раней. Прычым тут працытую перамовы ў правільным фармаце. Гэта так, як захоча Пуцін? Безумоўна, не тое, што як захоча Пуцін, гэта першае, па-другое, пра тое, пра што захоча Пуцін. Ніякіх перамоваў на умовах Украіны Пуцін весці не будзе, гэта трэба разумець. І, напрыклад, нейкія некарысныя для Расіі пытанні, яны не будуць нават разглядаць. Больш таго, Расіі не патрэбны мірныя перамовы. Тыя палітыкі заходнія, якія вераць у нейкі мір з Расіяй, яны проста нічому не навучыліся нават на прыкладзе апошняй вайны. Але такіх больш ці такіх менш ужо пасля таго, што мы назіраем? Такіх столькі, сколькі і было.
Нічога не змянілася на захадзе, абсалютна нічога, як было прымітыўнае бачанне таго, чым ёсць Расія, чым ёсць Пуцін, так і засталося. Калі, ну, прабачце, калі з бундесверы выцякаюць тайныя дадзеныя там гігабайты секрэтных дамоў, пра што гэта сведчыць? Пра які ўзровень ввогуле? Пра што сведчыць нежаданне Нямецчыне перадаваць таўрусы на сённяшні дзень Украіне, якая патрабуе гэтых узбраенняў. Ну, які, скажем, добра, канешне, што ўрэшце рэшт ЗША прынялі гэты пакет дапамогі, але калі ён быў патрэбны паўгады, год таму назад, крытычна быў патрэбны. Канешне, і зараз ўсе чакаюць, што Пуцін распачне там новую контрафензыву, контрнаступленне, і ў залежнасці ад таго, якія будуць гэтыя вынікі контрнаступлення, яны ўжо будуць размаўляць пра фармат дыялогу. Не трэба было ўвогуле размаўляць, даць узбраенне і скончыць гэтай вайной, даць самалёты, даць танкі, даць забяспечыць інфраструктуру, даць снарады, ўсё гэта. Больш таго, Зеленскі вымушаны гэтай рыторыкай мірных перамоваў карыстацца. Ён вымушаны, бо так патрабуе, так хоча Захад. Захаду патрэбны перамовы. Захаду і Пуціну патрэбны перамовы. Без заходніх узбраенняў Зеленскі не ў стане. Таму замест таго, каб рэальна, радыкальна скончыць гэтай вайной, Захад гуляецца ў гэтыя абсалютна непатрэбныя перамовы, стварае, вось, а тут абсалютна не згодны з Павлом Латушкай, стварае нейкі трыбунал. Да ніколі гэты трыбунал не будзе дзейнічаць, пакуль Расія будзе ў стане функцыянаваць. Ну, гэта смешна просто. Это тое, што называецца абсалютнай імітацыяй, абсалютным прафанствам. Калі трэба 100% перамога Украіны ўжо зараз у гэтым годзе, бо проста ў краіне не будзе чым ваяваць, не будзе кім ваяваць. Можа, будзе ўзбраенне, але хто будзе ваяваць? Таксама знішчаная татальная інфраструктура. А яшчэ тут вельмі важны момант, праца заходніх спецслужбаў, прабачце, расійскіх і беларускіх, у тым ліку лукашэнкаўскіх спецслужбаў на тэрыторыі Еўразвязу. І вось у гэтым кантэксце нашай размовы сёння з'яўляецца чарговы скандал абсалютны. Томаш Шмыт, суддзя з Варшавы, выступіў у прэс-цэнтры прадзяржаўнага агенцтва Белта. На тым брыфінгу ён падпісаў заяву аб адстаўцы, выказаўся ў падтрымку лукашэнкаўскага рэжыму і паведаміў, што папрасіў абароны ў беларускіх уладаў. Такі ўчынак суддзя Шмыт патлумачыў нязгодаю з палітыкаю Польшчы і пераследам за сваю палітычную пазіцыю. Для польскіх уладаў гэта стала нечаканасцю. Давайте послухаем. Шокуjąca інфармацыя. Шакавальная інфармацыя. Не магу гэтага пракаментаваць, але, напэўна, гэта быў нехта ангажаваны ў палітычную гонку на папярэдніх выбарах. Справа цалкам скандальная. Я ў шоку, калі казаць шчыра. Але мелі ж мы папярэдняга здрадніка. Здаецца, што гэта трошкі падобны выпадак. Як я разумею, расійская прапаганда лічыць, што яна ўжо вядзе вайну з НАТО. Але не, мы саюз абароны. Савецкі саюз ужо адзін раз кінуў выклік цэламу НАТО. І праз гэта распаўся. Вось такое меркаванне польскага міністра замежных справаў Радослава Сікорскага, а польскі журналіст Міхал Кацевіч кажа, што суддзя мог мець доступ да сакрэтнай інфармацыі. У мяне ўзнікае пытанне, чаму такога чалавека ўвогуле выпусцілі з краіны, з Еўразвязу, калі ён мае доступ да такой інфармацыі. Ці гэта недапрацоўка спецслужбаў? Ну, па-першае, мы не ведаем, я не магу сказаць, меў ён доступ ці не меў, да якой інфармацыі меў. Па-другое, у Еўразвязе няма такіх абмежаванняў, якія ёсць, напрыклад, у России ці у Беларусі, што там суддзі, прокуроры, чыноўнікі вышэйшага ўзроўня, там сілавікі не могуць пакідаць. Тут дэмакратыя, тут няма ніякіх абмежаванняў. Як толькі б такое абмежаванне было б уведзена, можна было б падаваць у суд за падаву Канстытуцыі. Напісана, што кожны абыватель мае права бесперашкодна перасекаць мяжу. Гэта першы момант. Другі момант, ну, я лічу, тут абсалютна бытавая справа. Абсолютно бытавая справа, як гэта было і з Эмілем Чычко. Пакрыўджаны чалавек, пакрыўджаны на сістэму. Пакрыўджаны ці з праблемамі з заканадаўствам таксама, як у Чычкі было? У Чычко там і з псіхікай былі праблемы. А тут, магчыма, і з заканадаўствам, бо тут з'явіліся інфармацыі, што ён займаўся хейтам, так, зборам інфармацыі пра нелаяльных папярэдняму ўраду суддзяў, а гэта ўжо крымінальная справа. Безумоўна, такіх людзей будзе шмат.
Такія людзі былі за часоў Савецкага Саюзу, варта прыгадаць Сноўдана, так. Ну, тут розныя адносна Сноўдана аспекты, ён усё ж такі сумленна падыходзіў да таго, што ну, не можа ўрад кантраляваць, умешвацца ў прыватнае жыццё сваіх суайчыннікаў, то бок бараніў нібы грамадзянскія правы. А тут будуць такія людзі, якія пакрыўджаны на сістэму, яны будуць, канешне, і баючыся нейкага на сябе нейкіх наступстваў, лягчэй, прасцей з'ехаць у Беларусь, прадаць. Ці так лягчэй, памятаючы лёс Чэчкі, якога знайшлі ў выніку павешаным, ці такі ж лёс чакае ўсіх гэтых здраднікаў? Ну, тут мы можам доўга разважаць, што гэта было самагубства. Я лічу, што проста чалавек з неўраўнаважанай псіхікай, які абсалютна нікому там не патрэбны, і, канешне, прэс-канферэнцыю даў, у кіно паздымалі, і на гэтым ўсё скончыцца. Проста упасць у дэпрэсію, он нікому там не патрэбны і павесіцца. Гэта можа і чакаць і суддзю Шмідта, калі яны там думаюць, што іх будуць там увесь час катаць у белым кадылаку і будзе купацца ў золаце. Ну, паселяць у нейкім акадэміку, дзе там будзе жыць са студэнтамі, нічога, ні працы не будзе. Дакладна не ў такіх умовах, як маюць польскія суддзі. Безумоўна. Дзякуй за гэтую размову. Палітолог Павел Усаў у нас у студыі.